КДБ Беларусі арыштаваў корэспандэнта украінскага радыё Павла Шаройку, абвінаваціўшы яго ў шпіянажы. Александр Лукашенко адмовіўся ехаць на саміт усходняе партнерства ў Бруссель. Беларускую дэлегацыю там прадстаўляў міністр замежных справаў Уладзімир Макей. Проста гэта ў сённяшняй зоне свабоды я размаўляю з маім калегам Юрыем Дракахрустам, аглядальніцай супрацоўніцай украінскай службы Наталкай Чурыкавай, а ў Менску у нас на сувязі Валер Карбалевич. Таксама ў сённяшняй праграме. Голас народу. А пытанне ў Менску. На ваш погляд, шпіёны якіх краінаў найбольш небяспечныя для Беларусі? Украина, Польша и Америка. Бібліятэка свабоды. Кнігі, якія мы прапануем, напісаная застанецца. Гэтая кніга, она зачерпвае час пачатку 60-х гадоў. Коллеги, у понедельник КДБ Беларуси паведаміў про тое, што украінскі журналіст затрыманы ў Беларусі, арыштаваны дакладней, хаця гэта адбылося ўсё 25 кастрычніка, яшчэ некаторы час маўчалі. Пра гэта украінская выведка і Міністэрства абароны Украіны гэтую інфармацыю зняпраўдзілі. Тым не менш, Наталка, вось як гэтую справу разглядаюць ва Ўкраіне? Ці як сапраўды, ведаеце, некую такую шпіёнаманію ў дыктатарскай Беларусі? Ці як правал українських спецслужбів, ці як московську некую операцію? Ну, однозначно, я думаю, швидше схиляються до московської операції, тому що не дуже вірять у незалежність білоруських спецслужб. Особливо після того, як з території Білорусі було викрадено українського громадянина Павла Гриба і передано його до Росії. З тих пір вже, звичайно, це стає очевидним не лише для експертів. Щодо провалу розвідника чи шпигуна. Ніхто в Україні не виключає, що шпигунська служба працює і що розвідувальні дані збираються з усіх країн, в тому числі і з сусідніх країн, особливо в тій ситуації, в якій зараз перебуває Україна, коли від Білорусі можуть очікувати відкриття другого фронту з Росією, так можна сказати. Тому я думаю, що не говорять про те, що такого не може бути. Це можлива ситуація. Єдине, що між дружніми країнами ситуація вирішується в інший спосіб. Якщо ви знайшли шпигуна, то ви його тихенько висилаєте, якщо він працював під прикриттям. Якщо країна я просто нагадаю, що це українці перші повідомили про арешт, не білоруси. Так, це вже тривало довший час, і очевидно, що влада не могла вирішити, що вона збирається з цим робити. І якщо цього не відбулося, то йде загострення ситуації. І, можливо, це і внутрішня ситуація в Україні, яка також відіграє роль тут зараз у двосторонніх стосунках. Але все ж таки, коли ми говоримо про те, що в двосторонніх стосунках між дружніми країнами цього, в принципі, не мало би бути. Валер, а вось які ваш погляд на гэтую всю справу? Таму што, ведаеце, беларускі КДБ ўжо не раз заяўляў пра тое, што ён ловіць нейкіх шпіёнаў. Часам гэтыя абвінавачванні гучалі даволі сумнеўна. Памятаеце пацук у 2006 годзе, якім дыверсант з Грузіі быццам бы меўся атруціць менскіх вадаправод, дакладней. Ці не тая ж гэта справа вось з гэтым Шаройкам? Так, сапраўды, рэпутацыя беларускага КДБ не вельмі добрая. Я нагадаю гісторыю вясеннюю, калі там паведамілі пра тое, што праз украінска-беларускую мяжу прарываецца аўтамабіль з зброяй, і там некага арыштавалі, але на ўсе пытанні, што ж здарылася з гэтымі злачынцамі, усе спецслужбы так сарамліва маўчаць. Таму рэпутацыя дрэнная, і ўсяму таму, што кажа КДБ, зразумела, верыць не варта. Калі казаць пра гэтую канкрэтную шпіёнскую гісторыю беларуска-украінскіх дачыненнях, то я думаю, што тут відавочна афіцыйны Менск пайшоў на абвастрэнне. Пра гэта сведчыць не толькі вось гэты выпадак з Шаройкам, але і арышт дырэктара завода з Донецкай вобласці, які прыехаў на адзін дзень на перамовы з МТЗ у Менск, і дзіўная рэакцыя беларускіх афіцыйных установаў на гісторыю выкрадання таго ж Паўла Грыба з Гомеля. Беларускія ўлады проста маўчаць, ніяк не тлумачаць, што там адбылося.
Вось. Таму, я думаю, сапраўды афіцыйны Мінск пайшоў на абвастрэнне. Чаму ён пайшоў на гэта і чаго ў выніку ён хоча дасягнуць? Вось на гэтыя пытанні пака пэўнага адказу няма. Ну, тая версія, якая ляжыць на паверхні, гэта тое, што 16 чэрвеня у краіне быў арыштаваны грамадзянін Беларусі, таксама па абвінавачванню ў шпіянажы, і беларускія ўлады хацелі пабмяняць. Я звярнуў увагу, што сапраўды 3 тыдні ішоў закулісны торг паміж Кіевам і Менскам наконт гэтай шпіёнскай гісторыі. Вось. І так і дамовіцца не ўдалося. І пасля таго, як дамовіцца не ўдалося, менавіта украінскія сродкі масавай інфармацыі паднялі шум, ну вось тады беларускія ўлады, беларускае КДБ вымушаны былі выказваць сваю версію. Вось. Таму я думаю, што гэта спроба вырашаць некія лакальныя праблемы ў беларуска-украінскіх адносінах, які спрабаваў рабіць афіцыйны Мінск, але чамусь не атрымалася. Юрий, ведаеце, як той казаў, нават у параўну, якой бываюць сапраўдныя ворагі, можа гэта менавіта той выпадак, калі КДБ сапраўды злавіў сапраўднага шпіёна. Просто трэба дадаць, што да 2009 года Павло Шаройка быў прэс-сектаром украінскай выведкі і, магчыма, ведаеце, кажуць, былых спецслужбовцаў просто не бывае. Ну, вы ведаеце, тут уже наконт яго вот гэтага мінулага, тут уже можна, знаете, весці такія гульні розуму, як бы, з аднаго боку казаць, ага, ну раз ён служыў у выведцы, так значыць, маўляў, былых кадыбістаў як бы і нема. Але з другого боку можна разважаць так, што, ну, як бы это не было сакрэтам ні для каго, у тым ліку і для беларускіх кадыбістаў, дык як бы пасылаць выведчыкам чалавека, на якім стаіць вялікі штамп, так сказать, служба украинской выведки, ну, як бы это звычайно так не робяць. Хотя можно разважать, а может это так вот, як бы, ведаете, як маской может быть уласны твар. Як бы его так засекретили, что все ведают, что он шпион, а он и насамрэч, ну, это ведаете. Хотя, по шчырасці, знаете, я вот калі подумал, як это могло быть, магчыма, это, ведаеце, некая такая склізкая могла быть ситуация, вот спрэчная. Это, здаецца, летась у России была такая ситуация, як некая жанчына ў расійскім горадзе, ее звали Светлана Давыдова. У іх у горадзе базавалась частка ГРУ российская. Это хіба что Смоленск. Да, в Смоленску, да. И она позвонила в украинское посольство и сказала, вот, так сказать, войски идут на Украину. Ее арестовали, ее судили, правда, ее оправдали. Она позвонила в посольство и на тым баку як бы взял трубку дыпламат, якія недатыкальныя. А уявіце сабе, нейкі чалавек, скажем, убачыў што-то падчас вучэнняў Захад-17. Магчыма, просто убачыў, не тое, што там где-то сакрэт дастаў. І сустрэўся з украінскім журналістам, акрэдытаваным у Менску, не пад якім уже прыкрыццём дыпламатычным, і распавёў яму. Это шпіянаж? Ну, как бы, з аднаго боку, можа і не. Ну, чалавек убачыў там, скажем, эшелоны, палічыў іх і распавёў украінскаму журналісту. А з другого... що український журналіст про це пише, це його робота писати про всі ці речі. Да, а з другого боку, як би, это може бути розглядати. То есть я вот про то, что вот ситуация могла быть вот некой такой. Але, ведаеце, вот я згодны, в принципе, с Валером, что вот калі эта формула обмена, а, в принципе, неважно, насамрэч, а вінаваты он ці не. Магчыма, беларускія, так сказать, беларускія ўлады дамагаліся, а яны, дарэчы, дамагаліся таго, каб вызвалілі беларуса, якого ў Чэрнігаве затрымалі. Пасла вызывалі спадара Кізіма. Была адмысловая заява МЗС. Дарэчы, ужо пасля арышту Шаройкі у Эміратах адбылася сустрэча Лукашэнкі і Парашэнкі. Не дамовіліся. З вашых слоў вынікае, што гэта, ну, украінцы, відаць, не пажадалі неяк дамаўляцца? Ну, магчыма, там, ну, справа ў тым, што мы не ведаем всіх дэталяў, у тым ліку і чэрнігаўскай справы. Там могут быть, знаете, розныя дэталі. И шпионаж, как бы, часом это шпионаж, часом это диверсия. Так что, але, ну, вот у меня такое выражение, что вот это, ну, в принципе, некий обмен, и дай бог, вот мне здається, что было б лепш, коли б обміняли так, і, Наталка, ви і забили. Я думаю, що тут ми маємо подивитися ще і на
на таймінг, тобто коли ця справа відбулася. Тому що від червня до листопада вже пройшло кілька місяців. Але в листопаді відбувався саміт Європейського Союзу. І я боюся, що тут зіграло роль дійсно російські спецслужби. І це не лише моя думка, це думка багатьох експертів у Києві, про те, що вони, власне, діяли не повідомляючи про це білоруських колег. І тоді, коли це сталося, то Білорусь мала реагувати на дії Росії. І тут можна провести паралель із 2013 роком, коли на саміт Європейського Союзу мав їхати тодішній президент України Віктор Янукович, і коли Москва відчувала, що Європейський Союз не йде на контакт з Україною з внутрішньоукраїнських причин, то тоді не було потреби провокувати ситуацію. Але тоді, коли сталося так, що Європейський Союз пішов на контакт, в тому числі, як і зараз це відбувається з Білоруссю, то потрібно створити ситуацію, при якій вже не зможе ця країна брати участь у співпраці з Європейським Союзом. Юрий, ну, тым не менш, калі гэтае вучэнне зноў жа ўзгадаць, выходзіць, што гэта па сутнасці самая галоўная прычына, таму што гэта украінцы ўвесь час сказалі, што засталіся расійскія войскі ў Беларусі, нават калі ўжо НАТО гэту інфармацыю зняпраўджвала. Можа, гэта вучэнне вельмі коротка. У сэнсе, ну, вучэнне сталі прычынай. Ну, я думаю, што як бы наўрад ці самі па сабе вучэнні. Але Наталка сама сказала, што, ну, ведаеце, Украіна вядзе вайну. Проти України ведуть війну. Ну, справа в тым, што весці вайну яе нельга аднабакова. Украіна не разгромлена, таму яна таксама вядзе вайну. Украіна не пачала. Да. А у вайны заўсёды ёсць таемны фронт. Заўсёды. Ад, так сказаць, там, фараонаў да цяперашняга часу. І таму, калі украінцы вядуць эту вайну, так бы мовіць, а асабліва, это класіка ўвогуле сусветнай разведкі, весці разведку на тэрыторыі нейтралаў і паўнейтралаў. І па шчырасці я бы сказаў, што украінцы былі б не зусім разумныя, калі б яны не рабілі гэтага. Мы зараз працягнем эту тэму, так званы расійскі след, але спачатку я прапаную паглядзець перасцярогу, якую выказаў у інтэрв'ю «Настоящему времени» дырэктар нацыянальнай тэлерадыёкампаніі Украины Зураб Аласанія. Меня беспокоит то, что есть соглашение о выдаче и обмене между Белоруссией и Россией. И меня беспокоит сейчас, как бы они не отдали его России. Там будет гораздо сложнее и общаться, и пытаться предпринимать какие-то не было бы действия. Зараз пытанне ў Менск. Валеру Карбалевічу. Валер, як вы мяркуеце, а вось могуць, напрыклад, Павла Шаройку перадаць беларусы Расіі? Ну, цяпер я не думаю. Калі казаць пра расійскі след ці расійскі чыннік, ну, у беларускай палітыцы ён заўсёды прысутнічае і прысутнічае ў розных варыянтах. Зараз ён прысутнічае хутчэй апасрэдавана. І тут я бачу вось два чыннікі расійскія. Першае – гэта выкраданне Паўла Грыба з Гомеля у жніўні, якое яшчэ адбылося. Беларускія ўлады дзіўным чынам не адказваюць на афіцыйныя запыты украінскага боку, што ж здарылася. Ну, нехай бы адказалі, сапраўды, мы не ў курсе справы, проста расійцы прыехалі, выкралі і так далей. Але адказу няма. І гэта дзіўна. Другі момант. Вось той беларускі грамадзянін, які арыштаваны ва ўкраіне за шпіянаж, так вот, паводле украінскіх крыніцаў, наколькі я разумею, яго абвінавачваюць у тым, што ён працаваў на Расію. Вось, таму тут расійскі след неяк апасрэдавана прысутнічае. Наконт таго, ці перададуць Шаройку ў Расію, думаю, што не, таму што цяпер КДБ афіцыйна абвесціла, што ён шпіёніў менавіта адносна Беларусі. І як бы цяпер перадаваць кудысьці, ну, абсалютна нелагічна, і гэта быў бы моцны удар па рэпутацыі і беларускіх уладаў таксама. Маўляў, яны не самастойныя. Зараз пытанне да калегаў у Празе. Вось тое, што гэта інфармацыя была абнародавана пра Паўла Шаройку напярэдадні саміту
якраз усходняе партнерства. Ці можа гэта быць неяк звязана? Бо таксама рашэнне Александра Лукашэнкі не ехаць у Бруссель, но фактычна было ўжо абвешчана вось пасля гэтага скандалу, пасля яго публікацыі. Ці ёсць тут некая сувязь, Наталка? Я думаю, що все ж таки Росія грає на погіршення стосунків між Білоруссю і її сусідами, між Білоруссю і Україною, між Білоруссю і Європейським Союзом. І мені здається, цей факт тут вже стає очевидним, тому що дуже багато нагромаджується свідчень цього. Попри те, що стосунки між Україною і Білоруссю останнім часом були дуже добрі, були 3 зустрічі президентів, вони дуже мило і дуже гарно обговорювали співпрацю, міжрегіональну співпрацю і так далі, і так далі. І тут з'являються справи, які просто суперечать і ставлять ці стосунки під загрозу. І треба тут обов'язково ще нагадати про Кримську резолюцію ООН, де Білорусь проголосувала проти України. І якщо би президент Лукашенко поїхав зараз на зустріч в Брюсселі і там би ухвалювали остаточну резолюцію, заключну резолюцію саміту про те, що засуджують анексію Криму, а такий пункт там би обов'язково був, то звичайно, що Москва не могла допустити цього. Юрий, ці гэта рука Москвы, ці гэта не злоўжыванне ввогуле ў дыскусіях? Ці ўсё ж такі, на вашу думку, яно можа прысутнічаць? І гэта таксама рэчы звязаны, як партнёрства ўсходняе і як Ну, пэўная Шаройка? сувязь тут можа быць, але, ведаеце, я думаю, што размова ідзе не пра самы арышт, да, бо, як мы сказалі, это 25-го, да, это, а менавіта абнародаванне. Ну, я бы сказаў так, што это, магчыма, нейкі такі штришок, нейкі элемент, як бы агучвання рашэння о том, што Лукашенко не паедзе, якое насамрэч прынятае паводле іншых меркаванняў. То есть ідэя такая: Лукашенко не едзе, прынятае рашэнне, і не едзе па розных прычынах, тым ліку і таму, што вот украінцы шпіёняць, так сказаць, у нас под бокам, ай-яй-яй, як это, ну вот як свой час, як бы, ну, не тыя часы, калі Хрушчёв адмовіўся ад сустрэчы з Эйзенхауэрам в Женеве пасля палёта Пауэрса над СССР. Ну, Беларусь не СССР, Лукашенко не Хрущев, вот. Але тым не менш, ну вот некая, ну мне здаецца, что это только такой штришочек, а насамрэч, як бы Лукашенко не поехал, не тому, что его КДБ поймало, так сказать, там, шпиона сапраўднага ці не сапраўднага. Тым больш, што, ведаеце, я ўжо казаў пра гэта украінцы абвесцілі першае пра гэта. Выходзіла б на тое, што гэта украінцы не жадалі, каб Лукашенко паехаў у Бруссель. Тады якая могла быць гэтага прычына? Не, ну справа в тым, што украінцы агучылі. Эта справа, як бы, она не была ўжо абсалютна сакрэтнай. У яго ёсць жонка, якая пра гэта ведала. Праз пэўны час даведаліся кіраўнікі радыё, телерадыёкампаніі. Вот. Ну, а калі ведаюць і журналісты, і тыя, і дыпламаты, доволі складана утримати це в таємниці. Так, крім того, ви не забувайте про те, що в Україні журналісти мають все ж таки набагато більше ступінь свободи, ніж в Росії і Білорусі. Тому тут цілком можливо, що вони виступили від свого імені. І незважаючи на те, що це є суспільний мовник, який залежить від фінансування держави, в нього дуже напружені стосунки з керівництвом країни. Давайте мы зараз поглядим вынікі апытання ў Менску. Мы задалі мінакам пытанне: шпіёны з якой краіны найбольш небяспечныя для Беларусі? С Украины. Ну, потому что там, вы же сами знаете, революция идет какая-то непонятная. Украина, Польша и Америка. А можете с этих краин. Обґрунтуйте свою думку. Чему? Потому что Польша вельми как-то агрессивно сейчас против нас настроена, хотя мы братья с ними, так? Украина само по себе тоже, ну и, естественно, Америка. Все против нас как-то настроены, особенно против России, а мы с Россией славянские братья. Самые страшные шпионы сейчас в нынешнее время – это промышленные шпионы. Соответственно, Китай, видимо. А такие вот в стиле Джеймса Бонда, не думаю, что сейчас можно каких-то представить таких шпионов. Любой шпион небеспечен для Беларуси. Любой, с любой страны, какой бы он ни был. Я думаю, с учетом конфликта на Украине, внутреннего конфликта, гражданской войны, да, и, естественно, наших союзнических отношений с Россией, украинская разведка здесь априори должна была проявлять активность, и она проявляет.
Это бесспорно. Ближе всех Украина у нас тут, ну и все. Внутренних надо бояться, если кто-то внутри может разжигать. А снаружи, я думаю, что нет. Внутри люди могут сами расколоться. А так снаружи, не думаю, что сильно кто-то к нам тут проявляет интерес, что мы кому-то сильно нужны. А вот внутри заплатят, и люди могут повестись на это. Вот это я верю. А снаружи, не знаю. Они ж крадут ценную информацию нашу, которая засекречена. Или разработки какие-то. Поэтому любой шпион опасен. Неважно, какой страны. И даже если союзный кто-то украдет что-то наше разработанное, это что же нехорошо. Поэтому и даже союзные шпионы, ну, опасны, в общем. На мое мнение, это шпионы из России, наверное. Ну и в Беларуси, вроде, на мое мнение, более-менее все спокойно, а в России как бы, особенно в Воронеже, какой-нибудь там бандитизм или что-то в этом роде. Валера, вот вы написали блог на сайте «Свободы», чаму Лукашенко не поехал у Брюссель, и мы про гэта таксама говорили у передачи «Сёння на свободе». А чаму, насамрэч, вот ён не поехал у Брюссель? Давайте уже вот от широки перейдем менавіта до гэтай темы. Ну, некалькі прычынаў. І таму, што ўзровень прадстаўніцтва на вышэйшым узроўні на гэтым саміце было не зусім такім, на якім, можа, разлічваў Лукашенко. І ўзровень двухбаковых кантактаў на палях гэтага саміту атрымаўся, мусіць, не такім, як хацеў бы Лукашенко. І дакумент адносна Беларусі, некі выніковы там, ну, не прымаўся, не адбыўся. І фактор Москвы, зразумела, існуе. І тое, што Лукашенко не вельмі задаволены тымі дывідэнтамі, якія ён атрымаў ад нармалізацыі адносін з Захадам, у сэнсе таго, што і фінансавая падпітка, інвестыцыі не пайшлі, і з візавымі перамовамі пакуль не ўдалося дасягнуць нечага. І вось тое рамачнае пагадненне аб добрасуседстве і супрацоўніцтве, якое спрабуе лабіраваць афіцыйны Менск, пакуль Еўразвяз не хоча пачынаць працу над ім. Вось усё гэта незадаволенне, і таму гэты сігнал Брюсселю, што калі хочаце, каб развіваліся адносіны далей, рабіце некія наступныя крокі. Але я б тут звярнуў увагу нават не на тое, чаму не паехаў, а якое гэта будзе мець наступствы, якое ўражанне гэта будзе мець. Вось мои кантакты з еўрапейскімі дыпламатамі, якія працуюць у Мінску, кажуць пра тое, што пытанне, паедзе Лукашенко у Брюссель ці не паедзе, выглядала ў вачах еўрапейскіх дыпламатаў і палітыкаў як нейкі маркер, як нейкі тэст. І тэст на пытанне аб тым, наколькі Лукашенко самастойны, наколькі ён незалежны ад Москвы, і наколькі ён далёка гатовы ісці ў развіцці дачыненняў з Еўразвязам. І таму тая выснова, якая зараз дамінуе, мне падаецца, не толькі ў сацыяльных сетках беларускіх, але, думаю, і еўрапейскай дыпламаты і палітыцы, гэта адным сказам, Пуцін не пусціў. І гэта, мне падаецца, псуе імідж самого Лукашэнкі, яго вобраз, які ён пачаў ствараць пасля Крыму, калі спрабаваў заняць пазіцыю нейтралітэту ў гэтым канфлікце Расіі з Захадам і Расіі з Украіны. Вось гэтым сваім учынкам ён свой імідж моцна сапсаваў. Наталка, а вось як это бачыцца украінскімі вачыма? Вось тое, што не паехаў у Брюссель, ці гэта таму, што Пуцін яму забараніў, але можна взяць іншы прыклад. Прэзідэнт Арменіі быў на саміце, а чаму яму не забараніў, калі Арменія таксама саюзнік Росії, у тим ліку і воєнний? Вірменія не має спільного кордону з Україною. Я думаю, в цьому головна відповідь на це питання, тому що зараз оці навчання, які відбувалися у Білорусі, українські військові експерти розглядають це як ще один крок до повного підпорядкування Збройних сил Білорусі Росії. І тому просто залишається ніби такий вигляд, нібито Білорусь залишається незалежною державою, вона має президента, але з дуже обмеженими можливостями. І цей президент, як показали ці навчання, на думку українських експертів, перестає бути головнокомандувачем білоруськими збройними силами, і він перестає, власне, впливати на зовнішню політику Білорусі.
Юрий, вам то самое пытание, ну вось калі не поехал, например, сам прыняў такое рашэнне незалежна, то по якой прычыне здавалася б адносіны паляпшаюцца з еўразвязам, усе гэта фіксуюць і ў Беларусі, і ў Брусэлі. Ну, я згодны з тым пералікам чыннікаў, про які сказаў Валер. Прычым яны взаемазвязаны. З аднаго боку, Расіі, безумоўна, не падабаецца ўвогуле супрацоўніцтва постсавецкіх краін з Захадам. Удзел в этой праграме усходняга партнерства. По-рознаму, адносна розных краін, так бы мовіць, не абавязкова людзей бяруць за горла, што, маўляў, не і все, я вам забараняю. Вот. Але ёсць так, як бы такі негатыўны фон. А з другого боку, сапраўды, то, пра што сказаў Валер, што, як бы, а што прапаноўвалі? Ну да, запросили, это вельмі пачесна. А як бы вот пытанне, умоўно кажучы, скажем, зніжэнне коштаў за візы было прапанавана вырашыць там, подписать? Нет. Пагадненне... Это заўсёды супярэчанне, што Беларусь сама это не хоча. Нет, можа быць. Нават, здаецца, такі варыянт, ну, ведаеце, як бы, як той казаў, што выпадковасці прабіваюць там шлях праз неабходнасць. Казалася, што, можа быць, адбудзецца сустрэча Меркель. Але ў Меркель, так бы мовіць... Нема Ямайкі. Нема Ямайкі, да, нема Меркель, уласна, і таму, як бы... Але я думаю, што ў подбіўцы яшчэ і тое, што, умоўна кажучы, спадарня Меркель і іншыя, як бы, кіраўнікі краіны Еўразвязу, ну, ім пры астатніх роўных не вельмі хацелася, в прынцыпе, паціскаць руку, так сказаць, Лукашэнку. Але тут, паколькі такі вот, як бы, такі сюжет, да, такая ситуация, то в этой ситуации Лукашенку не хацелася, умоўна кажучы, пачуць ад Пуціна сакраментальныя з Тараса Бульбы. Ну што, сынку, дапамаглі табе твои ляхі? І таму ён просто не паехаў, чтобы не оказаться в этой ситуации. Умоўно кажучи, калі бы это была поездка кшталту у ААН, так можно и впустую съездить. А тут навошта, як бы, съездить впустую и еще посварыться с Путиным. Вот давайте еще вернемся до беларуска-украинских дачыненняў. Валер Карбалевич, вам пытанне. Як на вашу думку зараз будуць адносіны паміж краінамі развівацца? Тут не толькі ёсць справа Павла Шаройкі, тут таксама ёсць справа іншага украінскага грамадзяніна Павла Грыба, якога перадалі беларусы Расіі. Гэта таксама затрыманне украінскага бізнесоўца Александра Скібы у Беларусі. Та і думаю, ёсць нашмат драбнейшыя рэчы. Там недавно нават пра грыбнікоў гаварылі, якія быццам бы там пераходзяць і крадуць беларускія грыбы. Скажите, калі ласка, гэта такі вот расклад на бліжэйшы час, што гэты адносіны сапраўды пагаршацца будуць. Здавалася яшчэ недавно, што ж такі, як бы там ні было, вайна, Беларусь, саюзнік Расіі ў нейкім сэнсе, але гэта і сябр Украіны адначасова. Ну, история с Павлом Грыбом довольно тьмяная. Я не выключаю, я так думаю, что хутчэй за все российские спецслужбы его вывезли без, не ставячи у ведома белорусские спецслужбы. Такое цалкам реально, паколькі граница, межа открытая. Калі казаць про перспектыву, я думаю, что вось гэтае абвастрэнне даволі хутка закончыцца і ўсё вернецца до таго статус-кво, які існаваў дасюль. Бо абодва бакі зацікаўлены ў нармалізацыі адносін. Я магу нагадаць, што гэтым годам Лукашенко і Парашенко, два кіраўніка дзяржавы, 3 разы сустракаліся, што даволі важна. Украіна зацікаўлена ў тым, каб з боку Беларусі не было пагрозы, ваеннай пагрозы, некай эканамічнай, яшчэ якойсьці. Праз тэрыторыю Беларусі адбываецца транзіт украінскіх грамадзян у Расію і наадварот. А для Беларусі таксама важны дачыненні з Украінай, таму што дзякуючы таму, што Беларусь стала важным суб'ектам урэгулявання крызісу вакол Украіны, перамоўнай пляцоўкай, 2 саміты ў Менску прайшлі. З гэтага Беларусь атрымала даволі вялікія палітычныя дывідэнды. Дзякуючы гэтаму Беларусь пачала размарожваць, нармалізаваць адносіны з Захадам. І губляць гэта было менавіта ці тое, пра што казаў Валер Карбалевич, ці гэта застанецца важным і для беларусаў, і для украінцаў, тое, што ўжо было зроблена, вось гэты багаж палітычны, эканамічны, які назапасіўся. Ці ўсё ж такі гэта іншая справа, іншая якасць? Я думаю, што это так. А яшчэ ёсць адзін такі важны момант, на мой погляд, які палягае ў тым, што
як бы, ну вот просто тое, пра што казала Наталка, што для украінцаў як бы Беларусь прымаецца амаль як Россия, ледзь не Россия, але ведаеце, вот это вот ледзь, оно даволі важное, и як бы перекресливать его и просто лечить, да, это вот Россия, вот так сказать, тут Россия проходит, нават з военных меркаванняў, з военно-палітычных меркаванняў для Украины, ну а на что? На что нават сваёй свядомасці працягваць Россию яшчэ і на поўнач ад сябе. Так, Беларусь не саюзнік, так, Беларусь такі лукавы сябра, але лукавы сябра лепш, чым вораг. З гэтым згодзіцца Наталка Чурикова. Я думаю, що я би хотіла повернутися до вашого питання на самому початку про проколи України в тому, що відбулося зараз. І найбільший прокол я бачу в тому, що українська держава не змогла налагодити інформаційну політику щодо Білорусі. Що те, що говорять люди на білоруських вулицях, вони переповідають випуски новин московських російських телеканалів, що Україна не пройшла зі своїм меседжем до Білорусі. І я думаю, українське керівництво тепер буде під дуже сильним тиском громадянського суспільства, яке активізується на території Білорусі для того, щоб там створювати альтернативу, показувати альтернативну точку зору. Дякую велике вам. Свобода працуе в інтернеті, робить телепередачі, здымае відео, проводить конкурсы и, конечно же, выдае книги. Нельга жить у Празе, у городе фактично Францішка Скарыны, не выдавать книги тут. Так мы формулюем спадчыну Францішка Скарыны праз 500 гадоў пасля ягонага подзвігу. І наша бібліятэка «Свабода» таксама расце. Сёння давайте распавядзем пра кнігу «След матылька». Як вядром са студні можна зачерпнуць халодную свежую ваду, так і гэтая кніга, яна зачерпвае час пачатку 60-х гадоў у Менску, так як яго адчуваў на смак амерыканскі перабежчык Лі Харві Освальд, і так як яго сябры, знаёмыя і КГБ бачыла яго. І, канешне, гэта кніга – это пошук адказу на пытанне, як час Освальда ў Менску звязаны са стрэламі ў Даласе. Відавочна, што мне, як амерыканцу беларускага паходжання, сама тэма інтрыгавала пра амерыканца, які вырашыў паехаць і пажыць у Беларусі нейкі час. А тут не толькі абы які амерыканец, а, магчыма, адна з самых адыёзных постацяў амерыканскай гісторыі мінулага стагоддзя. Гэта кніга не пра забойства амерыканскага прэзідэнта, хаця, канешне, яе галоўны герой за свайго злачынства зрабіўся галоўным антыгероем 20-го стагоддзя. Кніжка не пра менскі перыяд жыцця Лі Харві Освальда, хаця аўтар Александр Лукашук пагружае нас у дэталі настолькі, што мы аж фізічна адчуваем рэаліі таго часу. Гэта раман пра тое, як нязначныя, часам выпадковыя падзеі, пераплятаючыся, змяняюць лёсы. Лёсы маленькіх людзей і вялікіх дзяржаў. Освальдаў не толькі падслухоўвалі, за імі не толькі сачылі на вуліцы, не толькі іх знаёмых прымушалі інфармаваць пра пачутае, не толькі іх пошту чыталі, за імі падглядалі у дзірачку. Як тлумачыў потым генерал КДБ, з выкарыстаннем найноўшай тэхналогіі аптычнага валакна дыяметрам 0,01 міліметра. У дзірачку глядзелі, як піянеры ў грамадскай прыбіральні. Александр Лукашук зрабіў сам унікальнае падарожжа па слядах Освальда ў Менску. І ён змог паглядзець на Освальда вачыма ягоных сяброў, ягоных ворагаў, ягоных каханак і вачыма агентаў КДБ. І пачытаўшы ягоную кнігу пра Менск Освальда, можна зразумець, чаму цяпер такі Менск, у якім знаходзіцца і дзейнічае адзіны ў свеце будынак КДБ. Эта книга выходила двойчы по-беларуску, она вышла ў Польшчы і цяпер з'явілася па-руску, удакладненая, папраўленая, дапоўненая і з падзагалоўкам паэма. Чаму? Таму што час – гэта такая субстанцыя, з якой па сілах справіцца толькі паэзія. Будучыня не мяняецца, мяняецца толькі мінулае.
Справа Паўла Шаройкі – гэта паказнік вострага палітычнага крызісу паміж Беларусю і Расіяй. Беларусь сапраўды застаецца аўтарытарнай, недэмакратычнай дзяржавай, таксама моцна вельмі залежнай ад Расіі, але да гэтага часу хапала розуму, каб гэтыя супярэчнасці не даводзілі да разрыву. Такі кантэкст тых падзеяў, пра які мы з Наталкай Чурыкава, Юрыем Дракахрустам, Валерам Карбалевічам думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.